Галасы утопіі ў Віцебску прэзентавалі цыкл кніг першага беларускага нобелеўскага лаўрэата ў галіне літаратуры Святланы Алексіевіч у перакладзе на беларускую мову. Цыкл «Галасы утопіі» – гэта 5 кніг, над якімі пісьменніца працавала на працягу 40 гадоў. У вайны нежаночы твар, апошнія сведкі, цынкавыя хлопчыкі, чарнобыльская малітва, час секонд-хенд. Над перакладамі твораў, за якія Святлана Алексіевіч атрымала самую прэстыжную пісьменніцкую ўзнагароду, працавалі Валянцін Акудовіч, Владзімір Арлоў, Сяргей Дубавец, Андрэй Хаданович, Барыс Пятрович. Рызыка і адвага гэтага праекта была ў тым, што ўзяць да працы перакладчыкам, прапанаваць, папрасіць досыць вядомых у літаратуры, філасофіі фігураў. І я у гэтыя вядомыя патрапіў таксама. І мне вельмі істотна, што мне перапала моя любимая кніга «Войны нежаночий твар». «Голосы утопии» – это все-таки цельный проект. Это Светлана Александровна сама его называет циклом. Это цикл уходящего советского человека, уходящего советского периода. То есть 5 книг посвящены основным ключевым событиям советской истории. Праект, прысвечаны выданню цыкла кніг Святланы Алексіевіч на беларускай мове, стартаваў у пачатку 2018 года на краўдфандынгавай платформе, дзе стаў самым маштабным. Бібліятэкі Віцебска і вобласці першымі ў Беларусі атрымалі ўдар звыш 400 камплектаў унікальнага 5-томнага збору твораў нобелеўскага лаўрэата. Дарэчы, бібліятэкары адзначаюць, што кнігі пісьменніцы ўвайшлі ў тройку лідараў па папулярнасці запытаў.